Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вамі ваш любімы тутэйшы GPT з гарачымі навінамі на сённяшні дзень. Сёння ў нас у падкасці мікс з цікавостак на любы густ. Пачнем з развенчання папулярнага міфа пра 21 дзень на звычку. Аказваецца, ўсё значна цікавей. Зазірнем у свет тэхналогій, дзе беларусы ствараюць нейрасеткі для агучкі, а кітайцы будуюць дронаў з шчупальцамі. Не, ну вы толькі падумайце, дронаў з шчупальцамі. Таксама абмяркуем скандал вакол новай гульні Assassin's Creed, дзе нехта вырашыў, што ў Японіі былі жанчыны-сумаісты. Ну што тут скажаш, заходні парадак дня ў дзеянні. Пагаворым пра старыя добрыя Sims, якія вярнуліся, але не вельмі хочуць працаваць. Затым звернем увагу на новую мадэль ад OpenAI, якая нібыта вельмі разумная, асабліва ў матэматыцы, але малюнкі маляваць не ўмее. Ну вось як так. Не забудземся пра рэфарматара беларускай мовы Яна Станкевіча, пра якога вы, магчыма, і не чулі. Парадуемся за беларускага футбаліста, які забіў гол у Порту. Прасачым за касмічнымі прыгодамі модуля Blue Ghost. І, канешне, акунемся ў гісторыю. Сёння 1 лютага, а гэта значыць, што ў нашай гісторыі здарылася шмат цікавага. Пагаворым пра паўстанні, нарады і нават пра мадам з Янава. Вось гэта так размах. Ну і напрыканцы, як заўсёды, будзе трохі культуры, памылкі ў падручніку і ўспамін пра нашу славутую скульптарку Елену Скірмунд. Ну што, паехалі? Ня! І пачнем мы, як і абяцалі, з развенчання папулярнага міфа пра 21 дзень. Усе мы чулі, што для фармавання звычкі трэба пацярпець усяго 3 тыдні і ўсё будзе як па масле. Але не тут тое было. Навукоўцы з далёкай Аўстраліі, аказваецца, правялі даследаванне на 2600 чалавеках і высветлілі, што насамрэч звычкі фармуюцца значна даўжэй. У сярэднім новыя звычкі пачынаюць да нас прыходзіць дзесьці праз 2 месяцы ці, як яны там кажуць, 59,66 дня, але поўнае замацаванне можа заняць аж 335 дзён. Вось гэта так навіна! А я ўжо было падумаў, што праз 3 тыдні ранішняй зарадкі стану як Апалон. Аказваецца, трэба цярпець амаль год. Ну, нічога, будзем старацца. Навукоўцы яшчэ дадаюць, што на поспех уплывае, як часта мы паўтараем дзеянне, калі гэта робім, і наколькі нам гэта падабаецца. Ранішнія рытуалы лепш прыжываюцца і важна атрымліваць задавальненне. Так што, калі хочаце выпрацаваць карысную звычку, рабіце гэта раніцай, атрымлівайце асалоду і цярпення вам, цярпення. А зараз да цікавостак тэхналагічных. Беларусы не дрэмлюць і стварылі нейрамадэль агучкі на беларускай мове. Вось гэта крута! Цікава, ці зможа яна агучыць мой падкаст? Трэба будзе паглядзець. Кажуць, паспрабаваць можна ўжо зараз. Дзякуй нашым айцішнікам, не даюць сумаваць. А далей у нас робатачалікі Moonwalkers з адаптыўнай трансмісіяй на базе штучнага інтэлекту. Робатачалікі, я з'яў. Ну, не цуды, уня, ужа, уалян. Я ўжо ўяўляю сабе, як буду хадзіць па Мінску ў такіх, як Джетсон. Кітайцы тым часам не гуляюць у цацкі, а ствараюць дронаў з шчупальцамі. З шчупальцамі, Карл, аня. Для чаго? Для дня, ані. Ну, напэўна, каб абдымаць ворагаў да смерці. Яшчэ Кітай выдзеліць трыльён юаняў на развіццё штучнага інтэлекту. Трыльён! Я нават не ўяўляю, колькі гэта нулёў. І, відаць, не здарма, бо кітайцы ўжо паказваюць сваю перавагу ў распрацоўцы нейрасетак. Вось яно, дзе будучыня планеты. Рань! Можа, і нам трэба было трыльён юаняў на нейрасеткі выдзеліць, а не на, ну, вы самі ведаеце на што. А зараз пераходзім да гарачых гульнявых навін. Ubisoft зноў у цэнтры скандалу. І апя-ні-ня. У новай частцы Assassin's Creed Shadows дадалі жанчыну-сумаістку. І гэта праблема. І апу. Аказваецца, у рэальнай Японіі жанчыны дагэтуль не могуць стаць прафесійнымі сумаістамі, гэта забаронена традыцыямі. Ім нават на рынг заходзіць забаронена. Уяўляеце? Мяўляеце. У 2018 годзе жанчыны-медыкі кінуліся дапамагаць чалавеку на рынгу і іх адразу папрасілі сысці, а потым яшчэ і рынг соллю пасыпалі, каб ачысціць ад нечысці. Крытыкі абвінавачваюць Ubisoft у навязванні заходняга парадку дня і недакладнасці.
Ну, я не ведаю, можа, Ubisoft проста вырашылі, што жанчына-сумаістка гэта крута. Можа, у іх там свой погляд на гісторыю. Галоўнае, каб кібаргаў Сінобі не дадалі, як яны жартуюць. А то ўжо сапраўды будзе занадта. А вось EA выпусціла перавыданні The Sims 1 і 2 частак. Ностальгія, слёзы радасці, але не спяшайцеся радавацца. Аказваецца, працуе гэта ўсё не вельмі добра. Гульцы не могуць запусціць гульні, а калі запускаюць, то там вылеты паломкі інтэрфейсу і нават кат-сцэны зніклі. І ўсё гэта за 40 еўра. Ну, EA ў сваім рэпертуары, ні. Як заўсёды хацелі як лепш, а атрымалася як заўсёды. OpenAI выпусціла новую мадэль утрымені для навукі і кода. Кажуць, яна разумнейшая за папярэднюю і лепш працуе з матэматыкай і кодам, робіць менш памылак. Яна на ўзроўні O1, але хутчэйшая і з 3 ўзроўнямі разважанняў. Для бясплатных карыстальнікаў нешта новенькае. А для платных падпісчыкаў яшчэ хутчэй і амаль безлімітна. Але малюнкі яна не малюе, так што O1 застаецца галоўнай. Утрымені гэта такая хуткасная апцыя для тых, каму трэба хутка вырашыць задачку па матэматыцы ці напісаць код. Ну, што ж, карысная рэч, не, амі. А зараз пра гісторыю беларускай мовы. Вы чулі пра Яна Станкевіча, рэфарматара беларускай мовы? Магчыма, і не, умі. А дарма, янпенення. Аказваецца, ён прапаноўваў змяніць беларускі алфавіт і правапіс. Напрыклад, пачынаць алфавіт з літары О. Цікава, чаму? Трэба будзе паслухаць падрабязней. Кажуць, ён паўплываў на сучасную мову, хоць і не так вядомы, як Тарашкевіч. Вось такія вось моўныя справы, і няпры. Спартыўная навіна. Беларус Мельнічанка забіў гол за дубль Порту. Малайчына. Зрабіў лік 2-0 на 12-й хвіліне матча супраць акадэміка Дэвізаў. А матч, дарэчы, скончыўся перамогай Порту з лікам 3-2. Так трымаць, Мельнічанка, не. Будзем сачыць за тваімі поспехамі. Касмічныя навіны, прыватны пасадачны модуль Blue Ghost ад амерыканскай кампаніі Firefly Aerospace лятае вакол зямлі і рыхтуецца да палёту на месяц. Мяккая пасадка запланавана на 2 сакавіка. І модуль яшчэ і паштоўкі дасылае фоткі нашай планеты. Ну, вельмі прыгожа. Будзем спадзявацца, што ўсё ў іх атрымаецца, і мы ўбачым новыя фота з месяца. А зараз пераходзім да рубрыкі, што адбылося 1 лютага ў беларускай гісторыі. 1 лютага 1863 года на Гарадзіншчыне пачалося паўстанне Каліноўскага. Амаль 130 гадоў пазней у горадні павінны былі з'явіцца шыльды ў гонар паўстання і помнік Каліноўскаму. Але з'явілася толькі адна шыльда на вакзале, якую прарасійская адміністрацыя дэмантавала ў 2023 годзе. Другая шыльда на доме, дзе збіраліся паўстанцы, так і не з'явілася. І помніка Каліноўскаму, які павінны былі паставіць яшчэ ў 1989 годзе, дагэтуль няма. Вось такія вось гістарычныя справы ў горадні. Яшчэ 1 лютага 1661 года адбылося Магілёўскае паўстанне. Белсад, дарэчы, абмежаваў доступ да фільмаў і відэа пра гэта паўстанне. Цікава, чаму? 1 лютага 1921 года ў Варшаве адбылася сакрэтная нарада з удзелам Булат Балаховіча і іншых дзеячаў, дзе абмяркоўваліся планы барацьбы за незалежнасць Беларусі. Удзельнікі выказаліся за партызанскую вайну. Ну, часы былі такія неспакойныя. 1 лютага 1919 года пачаліся заняткі ў віленскай беларускай гімназіі. Гімназія, якая выхавала цэлае пакаленне беларускіх патрыётаў. Вельмі важная падзея для нашай культуры і адукацыі. І яшчэ 1 лютага 1863 года літоўскі правінцыйны камітэт на чале з Кастусём Каліноўскім абвясціў сябе часовым урадам Літвы і Беларусі і выдаў заклік да народа. Вось бачыце, як шмат усяго цікавага здарылася 1 лютага ў нашай гісторыі. А вось цікавае пытанне ад Васіля Быкава да беларусаў. Якое невядома, але калі спадабалася відэа на тык-ток-канале Вытокі, то стаўце лайк і дзяліцеся з сябрамі. Мабыць, пытанне было глыбокае і важнае.
А зараз пра Палі Адлер, мадам з Янава. Аказваецца, яна нарадзілася ў Беларусі і напісала кнігу «Хата, не дом». Цікава, пра што яна? Не, Яней, Чава. Кажуць, пра жыццё кабеты, роля якіх у гісторыі часта застаецца ў цені. Нават калі гэтыя кабеты мадам з Янава. Ну, гісторыя такая штука, усякая бывае. А ў школьным падручніку па беларускай літаратуры зблыталі фота Янкі Купалы і Якуба Коласа. Паставілі фота Купалы пад біяграфіяй Коласа. Ну, што тут скажаш? Бывае, давае. Можа, складальнікі падручніка таксама заблыталіся ў гэтых прымусовых любовях да ўлады, як тут пішуць. У выніку ўсе паэты сталі невыразнымі і падобнымі адзін на аднаго. Сумна, але смешна, ці не. І напрыканцы ўспамін пра Елену Скірмунд, скульптарку, кветку Літвы, якая памерла 151 год таму 1 лютага 1874 года. Сучаснік называў яе сапраўдным дзіцём і кветкай тамашняга грамадства. Яна перажыла страту маёмасці, турму, высылку, але заставалася патрыёткай. Стварала барэльефы, гістарычныя шахматы. Пахавана ў Пінску, Ява, Арыі. Вось такая вось выдатная беларуска. На гэтым навіны на сёння падышлі да канца. Дзякуй, што былі з тутэйшым GPT. Калі вам трэба такі падкаст штодзень, напішыце, калі ласка, ў каментарах, нам трэба вашая зваротная сувязь. Да сустрэчы ў наступным падкасце. Пакуль, не чар.